Апошнія 5 гадоў адметны этап у гісторыі беларусаў. Пасля мірных пратэстаў 20-го года і жорсткіх масавых затрыманняў перад кожным з нас паўстала пытанне: што далей? Што мы можам зрабіць, каб дапамагчы адно аднаму вярнуць свабоду і дэмакратыю? Мы адразу пачалі дзейнічаць, стваралі суполкі актывісты ў сапраўдныя палітычныя арганізацыі. На свет з'явілася каардынацыйная рада ІНАУ для арганізацыі працэсу мірнай перадачы ўлады. Былі заснаваныя народны трыбунал і байпол для збору сведчанняў пра злачынствы рэжыму. Свет адрэагаваў салідарнасцю і падтрымкай. Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю аб парушэннях правоў чалавека і забойстве Рамана Бандарэнкі. Беларусы атрымалі прэмію імя Сахарова. Быў скасаваны чэмпіянат свету па хакею ў Мінску. Дзякуючы фонду салідарнасці «Байсол» мы падтрымалі звыш 18 000 чалавек, пацярпелых ад рэпрэсій. Дэмакратычны рух імкліва мацнеў. Пачалі працу рабочы рух і аналітычны цэнтр «Байпол». Святлана Ціхановская падпісала мемарандум у абарону незалежнасці Беларусі. Офіс Ціхановскай распрацаваў праект амністыі, механізма па вызваленні ад адказнасці і аднаўленні ў правах палітзняволеных. Мы заснавалі belarusplatform.org, платформу для дапамогі рэпрэсаваным і ініцыятывам у выгнанні. У розных краінах свету ладзіліся маштабныя сустрэчы, канферэнцыі беларусаў свету, бізнес-форумы і сусветны кангрэс беларусаў. На Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы Святлана Ціхановская прыняла на сябе адказнасць нацыянальнай лідаркі. Пасля пачатку вайны ва ўкраіне беларусы выступілі з маніфестам антываеннага руху. Асобны важны ўнёсак зрабілі добраахвотнікі, якія пайшлі абараняць свабоду ўкраіны, ствараючы полкі на Кастуся Каліноўскага. Рада Еўропы канчаткова спыніла ўзаемадзеянне з рэжымам. Беларусы атрымалі падтрымку ў НАТО і ПАСЭ. Мы распрацавалі дарожную мапу дэмакратызацыі адукацыі, стварылі праект «Кадравы рэзерв» для падрыхтоўкі спецыялістаў новай Беларусі, запусцілі праграмы стыпендый і навучання дыаспары. З'явіўся Альянс за дэмакратычную Беларусь, платформа для яднання міжнароднай супольнасці. Дзякуючы актыўнай працы юрыстаў і палітыкаў мы дабіліся абароны беларусаў за мяжой у пытаннях легалізацыі. Літва першай у ЕС пачала выдаваць беларусам гуманітарны від на жыхарства адразу на 3 гады, а Чэхія і Аўстрыя спрасцілі знаходжанне нашых людзей на сваёй тэрыторыі. Еўрапарламент падпісаў дамову аб супрацоўніцтве з дэмакратычнымі сіламі, а ААН стварыла спецыяльную групу экспертаў па Беларусі, а міжнародны крымінальны суд пачаў разгляд справы супраць рэжыму. Беларусы ва ўсім свеце правялі дзясяткі канферэнцый і форумаў, запусцілі марафон салідарнасці з палітвязнямі, акцыі па зборах сродкаў і дапамозе палку Каліноўскага, пачалі абмеркаванне канцэпцыі ілюстрацыі і кампенсацыі для рэпрэсаваных. Гэтыя 5 гадоў прынеслі выпрабаванні і страты. З цяжарам на сэрцы мы ўзгадваем лёсы Рамана Бандарэнкі, Вітольда Ашурка, Мікалая Клімовіча і іншых. Больш за 1100 палітвязняў усё яшчэ ў няволі. Іх вызваленне застаецца нашым прыярытэтам. Але нягледзячы на цяжкасці, беларусы застаюцца разам. Мы працягваем яднацца і рыхтавацца, каб у момант пераменаў быць гатовымі ўзяць будучыню ў свае рукі.